Гаранты незалежнасці Беларусі і, хутчэй за ўсё, мне на ўвазе таксама і дэмакраты, можа быць толькі воля народа выражаная ў актыўным чыне, у актыўнай дзейнасці. Я дадам да гэтай цытаты яшчэ адзін прыметнік, які гучыць так: у свядомым чыне. Гэта значыць, што наша краіна будзе незалежнай і дэмакратычнай тады, калі гэтага захочуць бальшыня нашых суграмадзянаў, і яны гэта захочуць і будуць дзеля гэтага дзейнічаць. Што такое рух за свабоду? Рух за свабоду — гэта параўнальна маладая арганізацыя, якая ўзнікла ў 2006 годзе. Наша адметнасць, наша параўнальная перавага перад усімі астатнімі арганізацыямі — гэта тое, што мы маем маладыя рэгіянальныя структуры, тое, што у нас ёсць велізарная колькасць лакальных лідараў асобаў, гэта сузор'е. Можа быць пакуль паадзінкавых зорак, але для нас амбіцыяй мусіць быць стварыць з руху за свабоду сапраўды галоўную праеўрапейскую арганізацыю, якая спалучае ўсіх тых асобаў, якія сёння далучаныя да руху. Таксама вельмі важна, каб людзі, якія падзяляюць нашыя каштоўнасці, ведалі, што рабіць і як рабіць. Для нас, для менчукоў, ёсць пэўны выклік. Мы сёння, магчыма, маем не такую добрую дынаміку, як маюць, напрыклад, Гомель альбо, нават, відаць, Магілёў, па прыцягванні новых маладых людзей. І для нас, як для людзей, якія жывуць у цэнтры падзеяў, палітычных падзеяў у нашай краіне, гэта з'яўляецца вельмі вялікім выклікам. Я думаю, што тыя людзі, якія тут прысутнічаюць, і тыя, якія ўдзельнічалі у раённых сходах, яны здольныя прыняць гэты выклік, яны ўжо маюць велізарны досвед працы з людзьмі і маюць таксама магчымасці дзеля таго, каб уцягваць новых людзей і ўплываць на свядомасць нашых суграмадзянаў. Мы чым адрозніваемся ад іншых? Гэта нашай сапраўды прабеларускасцю і праеўрапейскасцю. Можна так сказаць, пра беларускай еўрапейскасцю. Чаму? Таму што мы усведамляем, што без яднання, вяртання да той нашай калыскі, да той супольнасці народаў, якія сёння аб'ядналіся разам і будуюць супольны звяз, але звяз дэмакратычны, звяз без прымусу, звяз без мараў пра імперыю, для нас гэта адзінае выйсце. Адзінае выйсце адрадзіць нацыю, адзінае выйсце нармальна пабудаваць эканоміку і адзінае выйсце таксама захаваць нашу незалежнасць. І можна так сказаць, што для руха сёння адкрываецца магчымасць, каб набыць другое дыханне. Мы ведаем, што мы шмат што зрабілі, мы правялі велізарнае, я думаю, што адно з найлепшых за апошнія гады мерапрыемства агульнанацыянальнае беларускі еўрапейскі форум. Мінулы год наўрад ці быў самым лепшым і выніковым для нашага руху, але для нас зараз ствараецца новая пляцоўка, новая магчымасць для дзейнасці, тым больш, што сапраўды ёсць працэсы, якія адбываюцца ў нашай краіне, у нашым грамадстве, на якія мы сёння не ўплываем, але гэта пазітыўныя працэсы. Наша задача далучыцца і, калі на то пайшло, узначаліць гэтыя працэсы, быць разам з нашымі суграмадзянамі і быць больш зразумелымі для іх. Ну і калі коротка пра тыя, я гляджу на гадзіннік, там напісана 50 яшчэ 3 хвіліны. Калі коротка пра тыя накірункі дзейнасці, якія мы сёння маем у руху і што мы спадзяемся рабіць далей. Перад вами стэнд з надпісам «Праграма Бівай». Гэта спроба стварэння унікальнай дыскусійнай пляцоўкі. У нашай краіне нічога падобнага да гэтага не стваралася. Мы вельмі хацелі, каб былі альтэрнатыўныя пляцоўкі, дзе простыя грамадзяне разам з экспертамі маглі абмяркоўваць, што можна палепшыць у нашай краіне. Гэта вельмі важна для нас, паколькі мы хочам, каб тое, што мы прапановваем людзям, ішло таксама ад людзей. Каб мы паслухалі, што яны кажуць, прыслухаліся да іх, але таксама разам з экспертамі надалі адпаведную форму гэтым нашым ідэям, нашым праграмам, нашым бачанням. Другая рэч — гэта тое, што мы хочам сапраўды павялічыць колькасць і беларусаў, і еўрапейцаў у нашай краіне. Наша краіна, на жаль, мае ўсё яшчэ вельмі шмат савецкіх людзей.
Мы хочам праз еўрапейскія клубы, праз еўрапейскі народны універсітэт пашыраць веды, уцягваць новых людзей, спрашчаць кантакты нашых грамадзянаў з грамадзянамі еўрапейскага звязу. Ужо цудоўная, ужо сітуацыя паляпшаецца, не ўсё так кепска у нашай сённяшняй сітуацыі. Ніколі не было такіх кантактаў нашай краіны з замежжам. Ніколі Беларусь, як незалежная дзяржава, не мела такой інтэнсіўнасці кантактаў з вонкавым светам. Ніколі такой колькасці маладых беларусаў не вучыліся на захадзе, не атрымлівалі добрую адукацыю. І частка з іх таксама вяртаецца. То бок, наша задача сапраўды павярнуць нашу краіну у бок лепшых прыкладаў дзейнасці дзяржавы, функцыянавання грамадзянскай супольнасці і таксама адказнасці грамадзянаў. Бо мы хочам, каб наша краіна была сапраўды незалежнай, яна складалася з грамадзянаў, якія сапраўды, і тут у заключэнне, якія свядома і сваімі дзеяннямі бароняць свае правы, але і бароняць таксама тое, што нас яднае разам, сваю беларускасць і сваю незалежнасць. То бок, для нас велізарны выклік зараз, і вельмі прыемна бачыць столькі знаёмых твараў, якія ўжо шмат што зрабілі для руху. Нам трэба зрабіць яшчэ больш, а яшчэ іншы выклік для нас – гэта прыцягнуць, справакаваць, раздражніць іншых людзей, каб яны рабілі за нас лепш, але тую ж самую справу. Дзякуй.